Вітаю вас, гэта пара. Газета «Нью-Йорк Таймс» выпусціла артыкул, дзе няма ні слова пра Беларусь, ніводнай згадкі. Але артыкул тычыцца менавіта Беларусі. З артыкула зразумела, чаго сёння панічна баіцца Крэмль і чаму Крэмль зробіць усё магчымае, каб распаліць у Беларусі вайну. Прытым у хуткім часе мы ўжо можам прагназаваць канкрэтныя даты. Гэты артыкул наўпрост звязаны з візітам Лукашэнкі на Валаам, хоць няма ні слова, ні згадкі пра Лукашэнку. І робіцца зразумелым, што будзе, а будзе вельмі небяспечна. Давайце раскладзем па паліцах. Напрыканцы мінулага тыдня ў газеце «Нью-Йорк Таймс» выйшаў артыкул з аўтарствам журналісткі Хелен Купер і са спасылкай на адміністрацыю прэзідэнта США. Артыкул тычыўся тэлефанавання крамлёўскага міністра абароны Белавусава, вось таго эканаміста, да кіраўніка Пентагона Ллойда Осціна. Ну і гутарка была такого кшталту, што Белавусаў кажа, што вы тут даеце зброю ў краіне, гэта можа прывесці да эскалацыі сітуацыі. Осцін падзяліўся там сваім меркаваннем і гэтак далей, ніводнага слова пра Беларусь. Але робіцца зразумелым з гэтага артыкула, што можа адбыцца ў Беларусі. Расейцы панікуюць, расейцы чагосьці моцна баяцца. А чаго тут баяцца? Па сітуацыі на сёння здавалася б вачыма абывацеля. Для расейцаў все складваецца някепска. Яны працягваюць свой такі паўзучы наступ. Яны бяруць сяло за сялом, вёсачка за вёсачкай. Пад пагрозай такія гарады, напрыклад, як Пакроўск, это горад супастаўны з Аўдзеўкай, з Бахмутам. То бок зараз кажуць, што акупавана 20% Украіны, гэты адсотак будзе расці такімі тэмпамі, так? А яны чамусьці панікуюць. А панікуюць яны таму, што за наступам, канешне, войскі выдыхаюцца, і расейцы рана ці позна выдыхнуцца. Украінцы ў стратэгічнай абароне і паводле законаў вайны павінныя будуць пайсці ў контратаку. А украінцы здольныя правесці экстраардынарную аперацыю, так, нечаканую аперацыю, як гэта было ў 22-м годзе на Харкаўшчыне, напрыклад, калі там паўвобласці вызвалілі. Якім будзе зараз накірунак удара? І відавочна, што самае ўразлівае месца для Расіі гэта што? Гэта Крым, там, дзе украінцы маюць найлепшыя поспехі. Гледзячы на карту, цяжка ўявіць вачыма абывацеля, што б гэта магла быць увогуле за аперацыя. Разбамбяць Крымскі мост, все, адразаюцца ад Расіі. Там расейцы сцягваюць усё магчымае, каб гэты мост не разбамбілі. Там жа ж як бы па сушы ты не зойдзеш. Трэба рабіць нейкі фантастычны прарыў. Можа быць, это вось высадка, як у Нармандыі, сілаў спецыяльных аперацый. Я не ведаю, але імавернасць такая ёсць, вайсковыя эксперты пра гэта кажуць. А Крым – гэта сакральнае месца. Крым, калі там украінцы атрымаюць поспех, гэта рызыка дэстабілізацыі рэжыму ў Расіі. На поўным сур'ёзе Пуцін можа абваліцца. Сакральнае месца Крым. І гэтага ў Крамлі жудасна баяцца. І вось чым быў звязаны гэты званок Белавусава Осціну. Званок гэты адбыўся, дарэчы, ў сераду 24 ліпеня, якраз той дзень, калі Лукашенко ўдыхаў і выдыхаў і рыхтаваўся да палёту на Валаам, на сустрэчу з Пуціна, бо гэта ўзаемазвязаныя падзеі. Бо як можна прадухіліць гэту аперацыю ў Крыме? Ёсць толькі адна магчымасць, звязаная з Беларуссю. Гэта ўцягнуць у вайну лукашэнкаўскае войска, распаліць вайну ў Беларусі, паўторная агрэсія з беларускай тэрыторыі ў бок Украіны. І няважна, якія могуць быць наступствы для Крамля, тое, каб не было дэстабілізацыі ў Крыме, это для іх куды больш важна. Вось у чым праблема. Вось пра што была гутарка Лукашэнкі і Пуціна на Валааме, вось чаму такая атмасфера таямнічасці, і ўсё так напружана, таму што гутарка пра вайну. На партнёрскім канале «Рацыя» выйшла інтэрв'ю з аналітыкам і грамадскім дзеячам Сергеем Бульбам, і цяжка не пагадзіцца з ягонай аналітыкай. Крымскі мост, глядзіце, то самае. Мы ж з вами проста аналізуючы сітуацыю бачым, што Украіна паслядоўна спачатку занялася Чарнаморскім флотам расійскім. Чым это закончылася, мы бачым, да, флот
скажем так, у працэсе эвалюцыі у яго з'явіліся ножкі, і ён стаў сухапутным. Усе паўцякалі, я так разумею, усе жывыя пасудзінкі паўцякалі на бераг. Другое, глядзіце, это быў першы этап, ён дастаткова працяглы па часе. Другі этап пачаўся, зараз Украіна паслядоўна, мэтанакіравана выбівае супрацьпаветраную абарону Крыма. Зноўку-такі для чаго? Ну, мы ж зноўку-такі аналізуем, супастаўляем адно з другім, супастаўляем пра тое, што нават галоўнакамандуючы сённяшні Сырскі, калі яго запытваюцца, дык што Украіна ўсё ж такі збіраецца вызваляць Крым, на што, ну, галоўнакамандуючы, як бы, ну, натуральна, ён напрамую не адказвае, але ж, ну, ён і не адмаўляецца. І ўсе эта падрыхтоўка, яна настолькі відавочная, што яна і відавочная для Расіі. Тому Расія захвалявалася і пачала, пайшла на тое, што нават міністр абароны тэлефануе, жаліцца это самае амерыканцам, што вы ведаеце, што яны там збіраюцца надходзіць. Ну і па маёй інфармацыі амерыканцы такі адказалі, што, ну, яны маюць на тое права, вы самі палезлі. Ну, я думаю, што на сённяшні дзень Украіна як бы здолее выканаць такую задачу. То бок мы з вами пачынаем здагадвацца, што Украіна рэальна збіраецца вызваліць Крым. Што можа зрабіць у такім выпадку Москва? Москва можа зрабіць, ініцыяваць адкрыццё другого фронту, якраз беларускага накірунку. У чым важнасць тых навучанняў, якія вельмі хвалююць украінцаў. Я нагадаю, што 43 тысячы вайсковых для Беларусі, ну, это практычна ўсё, што можа быць. Для чаго беларусы мусяць это зрабіць? Тут Украіна асцерагаецца, што якраз это можа быць дапоўнена невялічкай, адносна невялічнай расійскай групоўкай, скажам, 1020 русакоў прыгнаць, не 100 тысяч, а 20. Скажу, што это сумеснае навучанне, і ўсё ж такі кінуць это мяса менавіта з беларускага боку, проста каб адцягнуць увагу Украіны ад крымскага сцэнарыю. І адцягнуць сілы, то гэтак са 100 тысяч чалавек спатрэбіцца мінімум, каб гэты фронт трымаць. Да. Справы ў расійскіх акупантаў на вайне ідуць не так добра, як гэта можа падавацца абывацелю. Ну, многія бачылі гэтыя карцінкі штурмаў на мапедах, на матацыклах, на квадракоптарах, на нейкіх мангалах, штурмуюць пазіцыі. Канешне, гэта выглядае па-дзікунску, вось гэты штурм малымі групамі, але прыносіць які такі эфект. Раскансервоўваюць танкі 40-х гадоў. Ведаеце, я рос у вайсковым гарадку, і я яшчэ будучы дзіцем глядзеў на гэты старадаўні гістарычны танк Т-34, а сітуацыя дайшло да таго, што могуць паздымаць з пастаментаў, неяк там мадэрнізаваць і напераду бой. Вось такая сітуацыя. Но это сведчыць, што справы ў Расіі ідуць не вельмі добра. Ну і наперадзе такія, у папярэднім відэа я апісваў магчымыя перспектывы, да? Пасля таго, як адбудуцца выбары ў Злучаных Штатах, новы прэзідэнт будзе ціснуць на Расію па поўнай праграме эканамічна, мілітарнымі аперацыямі. Украіна ўсю патрэбную зброю атрымае. І хорошо бы да ягонага прыходу да ўлады на добрых для сябе умовах заключыць перамір'е, там пераседзець, пачакаць. Але вось гэтая перспектыва аперацыі па Крыме, гэта яшчэ большая небяспека для іх. Гэта дэстабілізацыя рэжыму, і яны пойдуць на ўсё магчымае, каб гэта прадухіліць. І вось пра што была размова на Валааме. Вось гэта сустрэча Лукашэнкі і Пуціна. Все, ламалі Лукашэнку праз калена, Саша, все патрэбна наступаць. Прытым, не проста, што ў Беларусь зойдзе кантынгент расійскі, як у 2022 годзе, а лукашэнкаўскімі войскамі нападаць на Украіну. Вось у чым праблема. Ну і, канешне, Лукашенка прыводзіў аргументы, пра якія мы на канале пара не аднойчы казалі, якія будуць наступствы. Ну, па-першае, загінуць могуць дзясяткі тысячаў лукашэнкаўскіх ваякаў. Афганістан памножаны на 20. Вось такія наступствы могуць чакаць, і як іх весці ў бой, хіба што пад прыцэлам заградатрадаў. Другое, што па ключавых лукашэнкаўскіх прадпрыемствах будуць наносяцца ўдары, ніякія паланезы ад гэтага не ўратуюць. Калі украінцы, даруйце мне, са сваёй тэрыторыі дастаюць туды за Санкт-Петербург, пад Фінляндыю,
па стратэгічных там аэрадромах. Ну, у Беларусі яны любую мэту змогуць паразіць, абсалютна любую, не толькі там нафтаперапрацоўчы завод у Мазыры, усё што заўгодна. Гэта абвал эканомікі можа адбыцца, гэта галеча, гэта зноў-такі нагода для дэстабілізацыі ў Беларусі, а побач краіны НАТО, побач мяжа з Польшай. Это ж таксама можа схіліць краіны НАТО хутчэй уключыцца ў вайну, а не так, як яны плануюць там кудысьці там на будучыню. Праз колькі год это все можа адбыцца куды хутчэй. Карацей, рызыкаў цэлы воз. Ну і, канешне, з вялікай доляй імавернасці Лукашенка страціць уладу і ўжо не зможа вярнуцца ў Беларусь, калі ацалее. Пра ўсё пра гэта Лукашенка казаў Пуціну. Ды вось расейцам чхаць на все на гэта хацелася, што тут з беларусамі здарыцца і гэтак далей, таму што рызыкі зноў-такі страціць Крым, гэта все крушэнне гэтага пуцінскага рэжыму. І паглядзіце на атмасферу. Я вось вярнуся да гэтага візіту на Валаам, як там усё адбывалася. Журналісткі, ну не журналісткі, так нельга называць, прапагандысткі з гэтага пулу лукашэнкаўска ляцелі туды, ха-ха-хі-хі, коцікаў выстаўлялі ў тэлеграм-канале. І калі прыляцелі, калі адбыўся гэты малебен у царкве, паглядзіце, все заткнуліся, бо атмасфера была жудасная, яны сябе адчувалі, як у парткі на клаўшы. І пасля гэтых цяжкіх там перамоваў, дзе Лукашэнку праз калена ламалі, вярнуліся, нават фотаздымка не выставілі Лукашэнкі. Бо сітуацыя для яго больш складаная, чым нават у жніўні 2020 года. І падчас гэтых перамоваў, ну, падобна на тое, што там з Лукашэнкам адбываліся дзівосныя рэчы, і расейцы могуць мець такія лейцы на яго, пра якія раней не здагадваліся нашыя, нават мы. Паслухайце меркаванне на гэты конт ад Сергея Бульбы. І падобна, што ўсё ж такі, што цяперашняя размова, Валаам, мы з вами разумеем, што я ў свой час здзіўляўся ў Беларусі, ну, нас же багата хто верыць, вернікаў, звязваюць, што менавіта это самае праваслаўе, што это і ёсць самая сапраўдная вера ў Бога. І багата хто ездзіў, калі памятаеце, Жабенка быў такі у нас отец Серафім. Ён славіўся тым, што ён мог і вылечыць, скажем так, ну вот просто пакамунікаваўшы з чалавекам, і ўратаваць чалавека ад жыцця, і, скажем так, адвярнуць ад чалавека нейкія падзеі жудасныя, якія маглі здарыцца ў ягоным жыцці. Так вот, Валаам, разумееце, там не адзін такі отец Серафім. І чаму вот Путін папёр Лукашенку менавіта туды? Ну, я так і расцаніў, што это якраз для вот сеанса это масавага папоўскага гіпноза. Бо к Расіі трэба, каб Лукашенко падпарадкоўваўся. Я разумею, што яго самога ўжо падлавілі. Пагаворваюць, што Лукашенко і ягонае атачэнне, яно як бы так празяпіла вельмі важны момант. Расія наклала лапу, менавіта Расія, на пагаворваюць на суму каля 50 мільярдаў даляраў, якраз украдзеных якраз вот з гэтых самых крэдытаў, якія выдзяляліся да Беларусі. Тое, што Лукашенко там сабе адкладываў на чорны дзень, так бы мовіць, для сваёй сямейкі. Што Расія мае кантроль над гэтымі грашымі. Як ён празяпіў, я не ведаю, но ці атачэнне ў яго такое вернае, ці што. В свой час Арабскія Эміраты, яны ж то самае. Адвялі для абслугоўвання інтарэсаў якраз постсавецкага рэгіёна, а Расія і Беларусі это самае асобны банк. Ці тут на гэтым этапе Лукашенко не зразумеў, што гэты банк таксама пад кантролем ФСБ, ці што, не ведаю. Ну, арабы, напэўна, не папярэдзілі, таму што іх свае інтарэсы. То бок для нас з вами, бачыце, это яшчэ адзін сур'ёзны аргумент, чаму Лукашенко ўсё ж такі можа выконваць якраз тое, што Масква патрабуе. І маем ключавое пытанне. Ці пойдзе Лукашенко на тое, каб уцягнуць Беларусю поўнамаштабную вайну, здзейсніць, ну ён ужо шмат злачынстваў нарабіў, і это не будзе экстраардынарным на фоне ўсяго, што адбылося, таму што ён пастаўлены перад выбарам жыццё альбо смерць, і здрысне з Беларусі, калі ўсё гэта будзе адбывацца. Калі б ён хацеў манеўраваць, а все ж такі мае пэўную прастору для манеўраў, то вось быў проста падарунак для Лукашэнкі. Так, крымлёўцы дэстабілізавалі беларуска-польскую мяжу.
Палякі ушчынілі гвалт, уцягнулі ў справу Сі Цзіньпіна. І вось быў момант пасылаць сігналы, выпускаць палітвязняў. Вось ён дыялог, падстрахавацца НАТО, падстрахавацца украінцамі, каб адцягнуцца ад Расіі. А нічога не адбылося, а палітвязняў лічыце, што не выпусцілі. А дыялог это не атрымаўся. І это сігнал таго, што ён на тым баку, на пуцінскім баку абсалютна. Ну, дзіўнага тут нічога няма. Жудасныя злачынствы для Беларусі Лукашенко здзейсніў. Это ж дадумацца толькі. Без вайны спрычыніцца да таго, што да дэмаграфічнай катастрофы, што, магчыма, больш за мільён людзей эканамічна спелага веку, там, не пенсіянераў, выехалі з Беларусі. Это ж вайна павінна адбыцца, каб дзяржава ў насельніцтве столькі людзей страціла. А тут без вайны гэта адбылося. Русіфікацыя, знішчэнне беларушчыны. Проста падонак, проста пашвара. Усё было падрыхтавана для анексіі Беларусі. Ну, чаму ён зараз не ўцягне ў Беларусь у вайну, калі ўжо падпёрла і прыпёрла? Уцягне, канешне. Но тут цікавы момант. Вакно магчымасцяў адкрыецца для Беларусі, калі пачне здзяйсняцца гэтае злачынства, таму што ва ўзброеных сілах служаць афіцэры, ну, такія звычайныя прагматычныя беларусы, як кажа адзін са стваральнікаў полку Каліноўскага Вадзім Кабанчук, зрэз нашага грамадства. У 20-м годзе яны пайшлі на дзяржаўную здраду. Ну, магчыма, канешне, прамытыя мазгі былі. Магчыма, нехта думаў, а што я зраблю? Якім чынам я тут беларускі народ, які выйшаў, сотні тысяч людзей выходзілі заявіць пра сваю волю. Небывалая па колькасці маніфестацыі, вайскоўцы пайшлі на здраду папросту. Што я мог зрабіць? Ну, то зараз, ну і сапраўды, тады не было галавы у гэтых пратэстаў, мала што можна было зрабіць. Тут можна зразумець, чаму яны пайшлі на гэтую здраду. А зараз усё, зараз будзе тая ж самая дылема, што і ў Лукашэнкі. Жыццё альбо смерць. І мы будзем назіраць за фантастычнай трансфармацыяй, як людзі, нават такога паўсавецкага складу, пачнуць разумець важнасць беларускай мовы, важнасць нацыянальнай дзяржавы, важнасць незалежнасці. Хто для нас вораг гістарычны? Это Расія. А хто для нас партнёры? Тыя, вам вот мозги просто накручивали, НАТО, враг там. Ніхто тут і блізка не хацеў вайны і не быў гатовы нікуды дапамагаць. Украінская гісторыя это паказвае. Не гатовыя былі забяспечыць Украіну зброяй. Словы разыходзяцца са справай. Ніхто не збіраўся нападаць на Беларусь. Вельмі, дарэчы, это стратэгічная памылка. Дажыліся да вялікай пагрозы з беларускай тэрыторыі. Ядравая зброя і гэтак далей. Расія вораг, а гэтыя патэнцыйныя партнёры ў будучым. Геаграфічнае становішча выгаднае, бізнес можна рабіць, жыць можна вельмі добра, ды яшчэ з такімі людзьмі, як беларусы, з дысцыплінаванымі, адказнымі людзьмі. Карацей, будуць фантастычныя адбывацца трансфармацыі. Вось ён, той самы гістарычны момант. Ён надыходзіць, хоць ён і вельмі небяспечны. І, ну, напрыканцы, такая жудасная атмасфера, я разумею, перспектывы ў Беларусі несуцяшальныя у найбліжэйшыя месяцы. Ну, такая вот, раскажу пра такую футуралагічную рэч. Выходзілі ў мяне відэа, я разважаў над тэорыяй палітычнага цыклізму Ахіезера і вывеў такія дзве даты, калі зруйнуецца рэжым у Расіі, ну і, канешне, за ім і лукашэнкаўскі рэжым. Ці спачатку Лукашенко, потым Пуцін. Ну, все залежыць асноўнае ад Пуціна. Так? Каб яго не стала, все бы конфігурацыя пэўна бы змянілася. І вот гэты тэрмін, это конец верасня 24 года, у прамежку вот з конца верасня 24 года до конца студзеня 26 года. Праз 1,5 гады, гэтая крайняя дата, павінен абваліцца пуцінскі рэжым. Но я не разумеў як. А сёння ўжо ў кантэксце сённяшняга дня пазлы складваюцца. Гэта аперацыя па Крыме, калі яна атрымаецца. Гэта авантура ў Беларусі з вайной, якая можа мець для Расіі вельмі цяжкія наступствы. Тут можа быць зарытая гэтая ігла здыхліка бессмяротнага. Ну, альбо гэта фактар новага прэзідэнта Злучаных Штатаў.
рашучага, які тут прадпрыме вельмі сур'ёзныя меры. І робіцца зразумела, чаму мы гутарым пра такія даты. Але перад гэтым, як все адбудзецца, тут, канешне, па Беларусі можа быць такі сакрушальны удар нанесены, такі жудасны, што проста застанецца выпаленая зямля. Хацелася б спадзявацца на лепшае, але можа адбыцца і могуць быць і самыя горшыя сцэнары з вялікім ударам увогуле па беларускім народзе. Давайце сачыць за падзеямі, гарантуем, што будзем максімальна аб'ектыўна даносіць да вас інфармацыю. До сустрэчы.